життя, освяти мою темру, оздорови сердца взрок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше сот. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Святло життя, освяти мою темру, оздорови сердца взрок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае жыццё маё. Ахвотна буду складаць ахвяру Табе і буду славіць імя Тваё, бо добрае яно. Падчас гэтай імшы молімся за памерлых. Жданович Ян, 25 год з дня смерці. Жданович Ядвіга, 30 год з дня смерці. За ўсіх памерлых сем'яў Жданович, Камейша, Качан. Молимся в здоров'я для Дануты. Молимся таксама за памерлых Ловкіс Михаил, Фредзе, Станислав, Владик, Юрий, Виктор, Андрей, Павел, Петр, Тадеуш, Маня, Мария, Геннадий, Ян, Валерия, Зося, Юзик, Виктась, Рысяк, Регина, Янина, Зоя, Мария, Меток, Виктор, Александр, Вальдемар, Ганна. Вечный отпочинок дай им, Пане. А каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру, перапросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами, Пане, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами. Змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный,
за себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножай их дары своей ласки, каб живой верой, надеей и любовью яны заўсёды верно заховали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Буття. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мамры, калі той сядзеў пры ўваходзе ў шацёр у час дзённай спякоты. Абрагам узняў вочы свае, вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег ад уваходу ў шацёр насустрач ім і, пакланіўшыся да зямлі, сказаў: «Пане, калі я знайшоў ласку ў вачах Тваіх, не абмінай свайго слугі. Прынясу крыху вады, і вы абмыйце свае ногі, і адпачніце пад гэтым дрэвам. Я ж прынясу трохі хлеба, і вы падмацуеце сэрцы вашае, а потым пойдзеце, бо дзеля гэтага праходзіце каля слугі вашага». А яны сказалі: «Зрабі так, як сказаў». Абрагам паспяшыў шацёр да Сары і сказаў: «Хутчэй замясі 3 саты лепшай мукі і зрабі ляпёшкі». Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае цяля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Затым узяў масла і малако і прыгатаванае цяля і паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, а яны елі. І спыталі яго: «Дзе твая жонка Сара?» Ён казаў ім: «Вось у шатры». Сказаў яму адзін з іх: «Праз год у той самы час я вярнуся да цябе, а ў Сары жонкі тваёй будзе сын». Гэта Слово Божие. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаконно і стесняє справедливість, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто не чинить ближньому своєму зла, не узводить поклеп на свого сусіда, хто смагарний глядить на злога, али хвалить тих, хто боїться погана. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто сребро свою не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснется ніколи. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі?
Читание послания святого апостола Павла до Колоссянам. «Браты, теперь я радуюсь за вас у терпениях и добавляю недохоп у моим теле покута у Христа за яроне тело, яким есть костел слугой якора я стал по воле даденного мне деле вас Божьего распоряджения, как выконать Слово Божие, таемницу, схованную от веков и от поколения, якая теперь объявилась Яроном святым. Им захотел Бог открыть сирот язычников богатие славы таемницы этой, якою есть Христос сирот вас, надея славы. Его мы проповедуем, наставляющий кожного человека и научающий кожного человека усілякой мудрости, как учинить кожного человека доскональным у Христе. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Щасливые, хто у добрим і чистим серці заховує Боже Слово і приносить пльону терпливості. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час прийшов Єсус у одну вёску, і жанчына, якую звали Марта, прыняла яго. У яе была сястра па імені Марыя, якая села каля ног Езуса і слухала ягоныя словы. Марта ж была занятая многімі паслугамі. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сястра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагла мне». Пан жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты турбуешся і клапоцішся пра многае, а патрэбна толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння ў Евангеліі Jesús прыходзіць у вёску, дзе жылі двое яго сяброў, Марта і Марыя. Марта і Марыя жылі ў Бетаніі, якая знаходзілася недалёка ад Иерусалима. Марта прыслужвала, а Марыя сядзела каля ног Jesúsa і слухала. Марта магла б абслужыць і 12 чалавек, не адчуваючы цяжару. У служэнні ёсць радасць, калі яно робіцца з любоўю. Калі мы сапраўды забываемся пра сябе і спачатку думаем пра іншых і іх патрэбы, трывога і клопат, як правіла, знікаюць. Марыя ж уважліва слухала словы Jesúsa. Марыя была у еднасці з Богам. Марта магла б быць у еднасці з Богам падчас служэння, але яна была паглынута трывогамі гэтага свету. Яна была так занепакоена ўсім, што рабіла, і ўсім, чаго не рабіла яе сястра. Яе трывога ахапіла яе, і яна не была сапраўды ў еднасці з Богам і з Jesúsам. Лепшая частка – гэта не ахвяраваць любоўным служэннем іншым, каб яны маглі мець асабісты час для сузірання каля ног Jesúsa. Лепшая частка ўключае ў сябе уважлівае слуханне голасу Бога, які пакажа духу, калі надыдзе час для ціхай малітвы, медытацыі або служэння. Заставацца ў еднасці з Богам у часы малітвы і служэння. І служыць нашым братам і сёстрам не таму, што мы клапоцімся, як яны будуць думаць пра нас,
а таму што мы любім іх і гатовыя ахвяраваць сабой за іх. Першае чытанне з кнігі быцця было выбрана, каб паказаць гасціннасць, праяўленую пану Богу Абрагамам і яго жонкай Сарай. Гэтак жа, як Абрагам прыняў пана Бога на ежу, так Марта і Марыя прынялі Езуса, увасобленага Бога, у сваім доме. Ежа, прыгатаваная Абрагамам і Сарай, з'яўляецца перадумовай для заключэння запавету з Абрагамам. Бог увёў абразанне як знак запавету і абяцаў Абрагаму каралеўскую дынастыю. Травы – гэта важныя рытуалы запавету. Запаветы ператвараюць незвязаных паміж сабой асоб у членаў сям'і. Сем'і ядуць разам. Гэта знак еднасці і адносін. Заключыўшы запавет з Абрагамам, пан цяпер, здаецца, дзеліцца з ім сямейнай ежай. У гэтай ежы Абрагам імкнецца служыць пану і добра накарміць сваіх гасцей. Ці сапраўды мы думаем, што гэтым тром анёльскім наведвальнікам патрэбна была матэрыяльная ежа? Замест гэтага, гэтая ежа увасабляе тое, што пан робіць альбо можа зрабіць для Абрагама, даць яму сына і спадчынніка у выкананні сваіх абяцанняў. Пасланне Паўла да Каласянаў, другое чытанне сённяшняе, змяшчае адзін з найбольш складаных тэкстаў для інтэрпрэтацыі. Павел піша: «У целе маім я дапаўняю недахоп пакут Христовых». Няма сэнсу меркаваць, што пакуты Хрыста былі няпоўнымі або недасканалымі і павінны быць дапоўнены кімсьці, падобным да Паўла. Ключ да разумення гэтага ўрыўка заключаецца ў тым, што Павел бачыць свае пакуты як прыналежнае целу Христоваму, касцёлу. Мы можам злучыць свае цярпенні як члены Христовага цела з цярпеннямі Езуса. І гэтак жа, як пакуты Езуса мелі адкупляльную каштоўнасць, так і нашыя пакуты, злучаныя з пакутамі Хрыста галавы, маюць каштоўнасць. Такім чынам, усе тры чытанні разам, можна сказаць, кажуць нам пра тое, што нашае хрысціянскае жыццё мае моманты для любячага служэння іншым, уважлівага слухання Хрыста і адкупляльных пакут. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
Умацаваныя Духом Святым, узнесем праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Бога Айца. Молімся за святы Касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся аб здароўі для Дануты. Цябе просім. Молімся за памерлых Ждановіч Яна ў 25-ю гадавіну, Ждановіч Ядвігу ў 30-ю гадавіну, за ўсіх памерлых сем'яў Ждановіч, Камейша, Качан, Лоўкіс, Михаіла, Фредзю, Станіслава, Владыка, Юрыя, Віктара, Андрэя, Павла, Петра, Тадеуша, Маню, Марыю, Геннадія, Яна, Валерія, Зосю, Юзіка, Віктася, Рысяка, Регіну, Яніну, Зою, Марыю, Метака, Віктара, Александра, Вальдемара і Ганну. Цябе просім. Молімся за нас, сабраны каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы спрыялі нашаму сапраўднаму духовнаму ўзрастанню. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе, што Ты нас выслухоўваеш і няспынна дорваеш сваёй любоўю. Праз Христа, Пана нашага. Наши дары прими, о Божа, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живи. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы был мизерны, марны, темны, без Тебе блукаем, шлях нам освети. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Усемагутны Божа, Ты ўсе ахвяры старога запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слугаў, як прыняў дары справядлівага Абеля, і іх асвяці. Каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Твою велічы, паслужыла ўсім на збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вамі. И с Духом Твоим. У гору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Однак это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Дзевы Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый,
Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чагаем Твоего престя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, Всесвятым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Аминь. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле.
хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала на век. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Продивная хвала, могутность добрыня, владара, что створил свет, принизивший себе, и остался для всех нас, такие малые хосты хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе. Даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего
який покорный Бог, и принеси ему дар сердца своего. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты усмацнил наисвятейшим сакраментом, и учини, каб ён, покинувши старую граховность, перайшоў до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашего. Аминь. Присядьте, коли ласка, послухаем объявы. Святого Архангела Михалия, на гэтым тыдні 22 ліпеня у аўторак свята Святой Марыі Магдалены, 23 ліпеня свята Святой Брыгіты, законніцы апякункі Еўропы, у чацвер святого Шарбеля Маклуфа, прэзбітара, у пятніцу святого Якуба Апостала. Таксама у гэты дзень успамінаем святого Крыштафа, апекуна вадзіцеляў. У нядзелю 27 ліпеня пасля кожнай святой імшы адбудзецца асвячэнне транспарту. У суботу успамін святого Яўхіма і Ганны, бацькоў Панны Марыі. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак, сераду і пятніцу ў 19, аўторак і чацвер у 9, у суботу 9 і 19, у нядзелю, як звычайна, у Ацэдзе і Жацерве ў 9, у Сверынава ў 10:30, у Новым Свечні ў 13. Дзякуем за працу пры касцёле. У нядзелю 27 ліпеня валанцёры дабрачыннага таварыства «Карытас» прапануюць адзначыць у парафіі дзень бабуляў і дзядуляў. Пасля святой імшы на 11 гадзін і благаслаўлення транспартных сродкаў адбудзецца святочная праграма. Запрашаем ахвотных. Захвочваем у ларку набываць часопіс «Аве Марія», дзённік святой Фаўстыны, кнігу «Таінства прымірення», молитовники для хворых «Умацуй Пане» и для сем'яў «Сям'я Калыска Любові». Дзякую за супольную молитву, примите Божие благословение. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить и стереже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ты прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і адданим служенням поширали сярод братоў і сестер пазнанне імя Твоего святого, обвяшаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоего, отца Фабияна, заступника Стовпецкого,
які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Уладарка і землі неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прийшла з одним жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія. Нехай буде прославлено найсвятейший сон.